У гэты суботні вечар для вас навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вамі Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Очень рады, что вы в наш город приехали. Мы с радостью отложили все дела, которые у нас были. Кто с кандидатом не отпочивал у субботу? Терпение лопнуло. Медики рассказали правду. Идешь больной, что? И думаешь, как ты, дойдешь или нет, по твоей это вине будет, или машина выдержит или не выдержит. А наприкінці видання – вишенька на торті. Вельми цікаво, ми тут перший раз. Вот, ёсць поглядзець, што інтересне. Роўна тыдзень Светлана Ціхановская сустракаецца з выбарцамі ў рэгіёнах. Сёння кандыдатка на прэзідэнцтва наведала Воршу, Магілёў і Бабруйск. Як яе сустракаюць людзі і як на гэта рэагуюць улады, распавядзе Александр Папко. 3000 асобаў бел чырвона-белыя сцягі. Магілёў вітае жаночая трыа, кандыдатку на прэзідэнцтва Святлану Ціхановскую і прадстаўніц незарэгістраваных прэтэндэнтаў Вераніку Цапкалу ды Марыю Калеснікаву. Магілёў далучаецца да нас! За што выступаюць удзельнікі мітынгу. Хочацца дуже элементарнага свабоды слова, когда яшчэ ты имеешь какие-то иные мысли, и за это тебя могут посадзіць на эти сутки, это ненормально. Кляеў говорил. Они украли у нас страну, украли речи нашей звуки. Речи нашей звуки. Я белорус, а разговариваю по-русски. Почему? Потому что не давали мне учить этот язык нормально. Призываю всех поддерживать Светлану Тихановскую. Жыве Беларусь. Дзяржынск, Менск, Глыбокая, Наваполацк, Віцебск. У кожным горадзе, які наведала Святлана Ціхановская на працягу тыдня, збіраліся тысячы людзей. Шматлікі мітынг трыа сабрала і ў Воршы, чаго чакаюць жыхары гораду. Смена власці. Мне этого будет достаточно. Я не знаю, что будет с новой властью, будет лучше или хуже, но будет по-другому. Дети 500 рублей, 500 долларов у кого, у рабочего человека, их нету, только обещания. Я хотела бы, чтобы народ почувствовал это все. Мы так прошли, я не знаю, на вскидку 1003, наверное, есть. Мы очень рады, что вы в наш город приехали, мы с радостью отложили все дела, которые у нас были. Як же на політичну активність у регіонах реагують улади? Это вы в нашей стране нашли самого главного, как мы намечаем преступника, да? Майор милиции, старший лейтенант, целый отряд милиции. Сына Александра и Ганны Бондаренко у громадских активистов с крупок узброенные милицианты забрали у Барысовский РАУС. Силовики заявили, что 18-годовый Илья подал у БДУ подробленную доведку. Говорим, что давайте здесь проведите как это расследование, что там возьмите показания, что вы хотите, зачем ребенка брать. И они силой, понимаете, мы закрыли его в зале на замок, а они силой там головорезы эти хотели ломать дверь уже. Пока не пришел там майор. За Ильем Бондаренком у райотдел поехали батьки и сестра Катярына. Яна – сябра инициативной группы Светланы Тихановской. Уся семья отримала повестки с потребованием з'явиться у РАУС завтра. Аккурат завтра команда Светланы Тихановской мая провести у крупках пикет. Сама кандидатка на президентство наведая Могилев и Жлобин. Александр Папко, Белсат. Нават у турмах з'явіліся асобы, якія стаміліся абслугоўваць палітычныя загады і павярнуліся тварам да палітвязняў. Гэта вынікае са словаў актывіста анархісцкага руху Змітра Паліенкі, якога нечакана вызвалілі са сталічнага сезана Акрэсціна. Падрабязнасці ў Юліі Цяльпук. Змітру Паліенку далі 15 сотняў за выказванне падтрымання палітвязняў на акаунте ў Фейсбуку. Але ў СІЗА анархіст прабыў 17 сотняў. Позавчера я его ждала, пыталась как бы ждать, но поговорила с дежурным, выяснила, что его не отпустят. И сегодня, да, я приехала с 8 утра, ждала, потому что по-другому никак не узнать, выпустят или не выпустят. Никто просто не говорит этого. Политвязень со стажем Змитер нават не ведая подробязности усіх заведенных на себе справов. Кажа, на его склали еще принамсі два протоколы, а пытали поводле криминальной справы за знявагу супрацовников милиции у Ганцевичах. Тому махчым что доведется вернуться на той бок, где правила побыту изменились. Такую жесть я впервые вижу. Ни матрасов, ни постельного. Вот в любой камере, где есть кто-то из политзаключенных, сразу какие-то вот, ну, внимание и проблемы начинаются. То есть, ну, не дают ни матрасов, не водят на прогулки, не водят ни в баню.
И постоянно мы находимся в карцере. Помыться и походить у звычайной камеры можно раз на 6 дзён. Гэта вялікі мінус і, безумоўна, загад зверху, лічыць маладзён. Вялікі плюс, што з дапамогаю працаўнікоў СІЗА удалося перадаць пасланне ад жонкі Паўлу Севярынцу, які сядзеў у карцеры побач з Паліенкам. Впервые, кстати, вот за долгое время я вот вижу, что к нам вот относятся, скажем так, ну так с уважением, то есть даже многие там реально ну, не поддерживают вообще режим диктатора, вот и как, ну, как бы очень хорошо относятся. Увечары 24 ліпеня пасля 10 сотняў на волю выйшлі таксама чацвёра затрыманых за ўдзел у акцыях салідарнасці з палітвязнямі жыхароў Гомлі. Юлія Цяльпук, Белсат. Праблемы не толькі ў пацыентаў, але і ў медыкаў. Працаўнікі хуткай дапамогі адкрыта распавялі пра складанасці ў сваёй працы. Каб даведацца, што ж непакоіць медыкаў з пасёлку Акцябрскі, на Гомельшчыну выбралася Алена Дубовік. Здымаць у Акцябрскі мы прыязджаем не ў першы раз. Часцей за ўсё мясцовая праблема звязаная менавіта з медыцынай. Каля 2 гадоў таму ў шпіталі змяніўся галоўны доктар. І з гэтым некаторыя працаўнікі звязваюць асноўныя складанасці. Якія асноўныя цяжкасці, з якімі вы сутыкнуліся вось у апошні час? Ну, наверное, найбольшая трудность для нас, вот фельдшеров, это в первую очередь, наверное, транспорт. При транспортировке пациента со Светлогорска произошел при движении практически по ровной дороге из-за неработающей подвески. Произошел привычный вывих плеча, что при нормальном автомобиле просто-напросто не было никогда. Идешь больной и что? И думаешь, как ты, довезешь или нет, по твоей это вине будет или... Машына выдзяжыць или не выдзяжыць. Паводле працаўнікоў праблемаў з арганізацыяй працы ў падраздзяленні хуткай дапамогі хапае. У кіроўцаў няма нават пакою для адпачынку. Плітка падае прама на голову. 6 квадратаў. Прыйшоў Николай Іванович вечарам, ляжыць на падушкі плітка. Незадаволеныя медыкі і арганізацыяй працы падчас пандэміі. Каждую ночь практически ездили на тот же Гомель, возили не по одному человеку, по 3, по 6, по-моему, даже было. Вот, пациентов за один раз с ковидом. А премию вам дали за вашу працу? Эти надбавки у вас официальные? Смеетесь. Один раз за все время было ковидные были, мне лично в размере, по-моему, 1000 рублей. Узнікли проблемы и с дезинфекцией машину после транспортования хворых с COVID-19. Займаться гэтым просто няма кому. Они хотят перевесить это на водителей, которые вообще не понимают принципы обработки этого автомобиля. И сейчас хотят вроде как по инструкции на нас. Кто должен заниматься дезинфекцией машины? Водитель? Дезинфектор должен заниматься водителем. Так, не учите тут меня, понятно? Солидарность у коллективе працаўнікоў медичной установы паўстала после того, как некоторые из них отрымали вымовы. Они якобы за нарушение масочного режима. То есть утром я приехал на работу, поднимался по лестнице к своему кабинету, и меня в это время заметил главврач. То есть через полчаса позвонил юрист и сказал прийти написать на крыльце. Я даже не дошел до рабочего места. Я приказа вообще не видел масочным. Где это ходить у маски? Ну, понятно, что ходить внутри, да. На улице, я думаю, что нет. Мы попросили головного доктора прокомментовать ситуацию. Пожалуйста, покиньте рабочий кабинет. Шо? Пожалуйста. Вы отмовляетесь дать комментарий? Да. Шо? Я с вами не хочу разговаривать. Чакалі работнікі дапамогі ад дзяржаўнага прафсаюзу, але ў прызначаны час да іх проста ніхто не прыехаў. Мы надеялись, что приедет к нам председатель правкома нашей, располкома наш. Значит, ну, короче, большое человеческое спасибо мы услышали. Один из подел на обскаржение вымову працаўнікі медичной установы складаюць на правоабаронцаў. После ознакомления с этим приказом мы будем обскарживать его. Сначала пойдем в комиссию по працаўных спрэчках, а потом, коли спотребится, то пойдем и в суд. Белсат будет сачыць за развитием подеев. Алена Дубовик, Белсат. Новы рэкорд у свеце паводле колькасці заражаных коронавірусам за сотні. Больш за 284 тысячы. Колькасць смяротных выпадкаў вырасла амаль на 10 тысячаў.
У нашай жа краіне, згодна з афіцыйнымі звесткамі, 67 тысячаў заражаных. 350 асобаў памерлі ад COVID-19. За апошнія суткі зафіксавалі 156 новых выпадкаў заражэння. Міністэрства аховы здароўя прызнала 6 смерцяў. Агулам жа за час пандэміі вылікаваліся 60 тысяч асобаў. Такім чынам, колькасць актыўных выпадкаў у нашай краіне 6380. Калі хочаш ведаць сапраўдную беларускую гісторыю, размаўляць на ўзорнай беларускай мове, наведваць заняткі ў найлепшых у краіне выкладчыкаў і прафесараў, то вучыцца давядзецца ў падпольным коласаўскім ліцэі. Там сёння 29-й выпускны. Пра партызанскую школу, яе традыцыі выпускнікоў Галіна Бакунчык. У Коласаўскім ліцэі перад юбілейны 29-й выпускны. Навучальная ўстанова была заснавана 30 гадоў таму, і большую палову з іх працуе ў так званых падпольных умовах, а менавіта па-за дзяржаўнай сістэмай адукацыі. Ліцэй імя Якуба Коласа быў заснаваны на пачатку 90-х гадоў і адразу стаў найпапулярнай беларускай навучальнай установай. На кожным з 4 курсаў навучаліся да сотні ліцэістаў. Але цяперашняя ўлада хутка зразумела, што адукацыя і выхаванне маладога пакалення беларусаў не адпавядае ідэалогіі. І незважаючы на шматлікія пратэсты навучэнцаў, настаўнікаў і бацькоў, 17 гадоў таму зліквідавала ліцэй. Можна сказаць, што лёс ліцэя – гэта і ёсць лёс вось асноўнай каштоўнасці Беларусі. Гэта беларускай мовы, беларускай тоеснасці і паказальнік стаўлення да гэтага дзяржавы. Вельмі добра, што ліцэй захаваўся, і захаваўся толькі дзякуючы бацькам, дзякуючы вучням, якія штогод прыходзяць да нас і не даюць нам спыніць гэтую справу. У розныя гады ліцэістам чыталі лекцыі выкладчыкі доктарска-прафесарскага складу, вядомыя літаратары, гісторыкі і лінгвісты. Мы вырашылі стварыць беларускамоўны ліцэй як узор для ўсёй адукацыі і зрабіць яе не толькі беларускамоўнай, але вельмі якаснай. І гэта нам удалося. Негледзячы на ўсе моманты, а прайшло ўжо з той ідэі больш чым 30 гадоў, узровень нашай адукацыі на ўзроўні 2-3 курса універсітэта. І таму, калі нашы дзеці, вучні здаюць тэсты, як правіла, яны іх здаюць вельмі высока. Коласаўскі ліцэй – гэта яшчэ пляцоўка для творчай рэалізацыі моладзі. Дакументальныя фільмы, ліцэйская газета, калядаванні і ўнікальныя вандроўкі па гістарычных мясцінах Беларусі. Гэтую школу прайшлі больш за 1000 навучэнцаў. Наши выпускники досягнули, у нас шмат уже есть и докторантов нават. У нас есть шмат, кто пошел у сферу адукации. То бок я нават составляла такі вот у нас спіс, хто з наших ліцеістаў дзе. У нас нават ёсць святар. Улады адабралі ў ліцэі будынак і аддалі суду, які судзіць за іншадумства, у тым ліку ягоных выпускнікоў і нават выкладчыкаў. У падполлі, але не з кароны, ліцэй працягвае жыць і працаваць. Галіна Бакунчык, Белсат. Сёння свята ў вішнёвай сталіцы Беларусі. Гэтак называюць горад глыбокая. Што праўда, праз пандэмію 8-й міжнародны вішнёвы фестываль працягнецца ўсяго адзін дзень і пройдзе без замежных гасцей. Затое з Мюнгаузэнам, які, як вядома, страляў вішнёвай костачкай. Будет ровная дорога в жизни. Ну и этот дождь, я думаю, еще раз доказывает, что у нас будет высокий урожай. Воронина Марина Викторовна. Вельми цікава, мы тут первый раз. Вот, есть поглядеть, что интересное. Настроение хорошее, что делать? У природы нет плохой погоды. Девчонки поют, шествие прошло. Теперь ждем веселья. Всю красоту города не обглядишь. Даже так, ну, не успеешь насладиться всем вот этим вот, ну, красотой. И, ну, единственный минус – это что вот погода, скажем. Конечно, погодные условия свое дело играют. Беспроигрышная лотерея. Вся наша продукция изготавливается людьми с инвалидностью, которые под руководством специалистов, кружковых работников.
Такие новины принес сегодняшний день. Коли нечто не трапило у наше выдание, то актуальную информацию можно знайти на нашей сторонце. А выступы кандидатов на президентство у разных городах Беларуси на нашем YouTube-канале. У меня же вся информация. Зычу приемного субботнего вечера. Бывайте счастливые.